Страус і чарапаха. Частка 5. У той час, калі тата страус даганяў лісу і гіену, якія спрабавалі разарыць гняздо страусаў, каб з'есці іх яйкі, маці страус пабегла да гнязда. Яна села на яйкі, каб пагрэць іх. Неўзабаве да гнязда вярнуўся тата страус. Ён замяніў маці страуса на гняздзе і расказаў ёй пра тое, як ён даганяў вар'ятак, лісу і гіену, і аб тым, куды ён іх загнаў. Раніца была сонечная, і неўзабаве страусы пакінулі ненадоўга сваё гняздо, каб напіцца вады з канаўкі. Напіўшыся вады, вярталіся яны па пясчанай дарозе, дзе месцамі расла трава. Тата страус ішоў і разглядаў дарогу пад нагамі. Ён часам нахіляўся да зямлі, каб глынуць трошкі разам з пяском маленькіх каменьчыкаў, каб лепей пераварвалася ежа. Маці страус ішла і глядзела ўдалечыню. Але раптам спынілася і сказала: «Паглядзі, дарагі, там уперадзе на пяску ляжаць дзве чарапахі і размаўляюць. Падыдзем-ка мы да іх бліжэй і пабачым, можа, гэта тая знаёмая табе чарапаха там, якая нейкім цудам выйграла ў цябе спаборніцтва па бегу». Калі страусы падышлі трохі бліжэй да чарапах, тата страус сказаў: «Здаецца мне, што нейкая з гэтых чарапах прыбегла хутчэй да мяне. Вось толькі якая з іх, не ведаю дакладна, бо яны такія аднолькавыя». Маці страус сказала: «Але і сапраўды яны вельмі аднолькавыя. Зараз мы падыдзем да іх і паразмаўляем з імі, і, можа, штосьці даведаемся». Страусы падышлі да чарапах, і маці страус сказала: «Добры дзень вам, паважаныя гаспадыні! Калі ласка, скажыце, можа, вы ведаеце тую чарапаху, што стала пераможцай у спаборніцтве па бегу з страусам?» Адна з чарапах насцярожана адказала: «Не, мы не ведаем тую чарапаху. А калі не сакрэт, навошта яна вам патрэбна?» Маці страус вырашыла схітрыць і сказала: «Справа ў тым, што пра яе пытаўся сам цар Леў. Ён хоча ўзнагародзіць яе і ўручыць смачны пачастунак як пераможцу». Дык гэта зусім іншая справа. Это я та чарапаха!» З радасцю хуценька аб'явіла адна з чарапах. «Гэта я пераможца ў спаборніцтве па бегу з страусам, і мне павінен даць узнагароду цар Леў». «Не, на ўзнагароду маю большую рацыю, чым ты, я!» умешалася ў размову другая чарапаха, і яна абурана пачала супярэчыць. «Вось якая ты сяброўка неўдзячная, недобрасумленна робіш. Усю ўзнагароду хочаш атрымаць толькі ты. Гэта вельмі несумленна. Можа, ты забылася, хто дапамог табе стаць пераможцай? Ды каб не я, ты б ніколі не выйграла спаборніцтва з страусам. Дык вось, узнагароду па праве трэба і мне». Маці страус з цікавасцю паглядзела на другую чарапаху і сказала: «Вядома,
Леў абавязкова ўзнагародзіць і цябе, калі ты ўдзельнічала ў тым спаборніцтве. Але ніхто ж не ведае, як гэта было. Раскажы нам, калі ласка, аб гэтым. І другая чарапаха з ахвотай пачала расказ. Па справядлівасці, наогул я маю права на большую ўзнагароду, чым яна. Яна кіўнула галавой у бок першай чарапахі. Таму што гэта я паўзла доўга ноччу да таго дрэва, да якога раніцай яны з страусам павінны былі бегчы. А яна наогул нічога не рабіла і вовсе не бегала нікуды. І яна толькі сядзела на тым месцы, адкуль яны пачыналі бег і куды павінны былі вярнуцца. Яна выдумала ўвесь гэты план, каб усё выйграць. А ўсё дзеля таго, каб не сядзець на сваім гняздзе з яйкамі. Маці страус запытала. А навошта ты ноччу паўзла да дрэва? А каб сказаць страусу, як ён толькі прыбяжыць да дрэва, пад якім я сяжу, а я ўжо тут. Ну, цяпер усё зразумела. Вось, даражэнькі, ты таксама, мабыць, зразумеў, чаму ты не стаў пераможцам у бегу. Гэтыя чарапахі скарысталіся тым, што яны вельмі падобныя адна да другой, як дзве кроплі вады. А ты ж не ведаў, што іх дзве. Вось яны цябе падманулі, сказала маці страус. Тата страус усё зразумеў. Ён вельмі раззлаваўся, зашипеў. Замахнуўся ногой у бок першай чарапахі і сказаў, гледзячы на маці страуса: «Зараз я як шпурну ногою гэтую каратканожку, хлуслівую чарапаху, каб яна адляцела далёка-далёка адсюль, у калючыя кактусы, і стукнулася там вельмі балюча». Чарапаха да самай зямлі, схіліўшы галаву, узмалілася: «Я вінавата, прабачце, калі ласка мяне, я болей век не буду так рабіць». Маці страус спыніла тату страуса. «Не трэба, дарагі, біць ляжачага. Не мужчынская гэта справа. Ёй павінна быць сорамна, вельмі. Хлуслівая чарапаха, якая яшчэ захацела несумленна атрымаць узнагароду». Тата страус сказаў: «Акрамя таго, што яна мяне падманула, дык яшчэ па ўмовах дагавору я абавязан быў, як прайграўшы, сцерагчы і яе гняздо. Дык вось, я болей не буду яго сцерагчы». А маці страус дадала: «Дрэнная маці дастанецца тваім будучым дзецям. Ты не сядзела на гняздзе, не грэла сваёй цеплынёй яйкі, не клапацілася аб іх. Цяпер жа імгненна паўзі да свайго гнязда і сядзі на ім, а то я не буду пярэчыць, каб тата страус штуршком сваёй нагі запусціў цябе ў далёкі палёт». Чарапаха, не паднімаючы вачэй і галавы ад зямлі, з слязьмі на вачах сказала: «Прабачце,
прабачце, даруйце, калі ласка мне. Мне вельмі сорамна. Я вельмі шкадую аб тым, што я зрабіла такі дрэнны ўчынак. Падманула даверлівага страуса. Обещаю вам, что больше ніколи не буду робить так. И буду теперь сидеть на своем гнезде и клопотиться об лёсе своих деток. Даю вам сумленное слово. Другая черепаха сказала, гледячи на свою сяброўку: «А я не буду з табой болей ніколі сябраваць. Ты дрэнная сяброўка, і мяне ўцягнула ў гэтую дрэнную несумленную гісторыю». Тата страус сказаў: «Але паверым табе, падманшчыца, паўзі да свайго гнезда і толькі май на ўвазе, я буду правяраць, ці сядзіш ты на гняздзе. І калі зноў заўважу, што ты знікла з гнезда надоўга, сцеражыся маёй узнагароды, знайду цябе і дам добра нагой пад зад». Чарапаха папаўзла да свайго гнезда, а тата страус пайшоў шукаць месца, дзе расце смачная трава. Маці страус пайшла да свайго гнезда, бо сядзець на яйках удзень была яе чарга. Толькі села маці страус на гняздо, як пачуўся ў гняздзе ціхенечкі грукат. Яна адразу зразумела, што гэта стукаюць дзюбачкамі па скарлупцы яек маленькія страусяты, якія яшчэ сядзяць унутры яек. Гэта яны хочуць вылезці з яек. Маці страус хуценька адкапала лапамі пясок над гняздом і ўбачыла, што ў скарлупцы аднаго яйка ёсць маленькая адтулінка, а на другіх яйках скарлупка патрэскалася. Гэта маленькае птушаня старанна б'е дзюбай уверх па скарлупцы яйка, а знізу ламае яе лапкамі, каб зрабіць большую адтуліну і вылезці з яйка. Вельмі хутка маленькае страусяня разламаў яйка і ў адтуліну высунуў сваю галоўку. Затым ён вылез з яйка ў гняздо і глядзеў на новы для яго свет сваімі вялікімі вочкамі і хлопаў мокрымі, доўгімі, пухнатымі вейкамі. У двух астатніх яйках хуценька адбылося нешта падобнае. І тры маленькія, нованароджаныя мокрыя птушаня ўжо стаялі ў гняздзе на сваіх доўгіх ножках, а маці страус ласкава глядзела на іх. Калі тата страус вярнуўся да свайго гнязда, то ўбачыў, што маці страус не сядзіць на гняздзе, а нахілілася над ім і ціха шэпча калыханку. Шы-шы-шы-шы-шы-шары, цёмна стала на двары, з нараджэннем птушаняты, я вам вельмі, вельмі рада. Я чакала вас даўно, лезьце, дзеці, пад крыло. Змоўклі птушак галасы, всюду мокра ад расы, і пясок ужо халодны, дзесьці ходзіць ліс галодны. Дзеці, ноч вось на двары,
будем спать мы до зары. Спите, дети птушаняты, я вам вельми, вельми рада. Тата страус вельми узрадваўся, што ўжо вылупіліся з яек іх страусяняты. Ён сказаў: «Даражэнькая, я віншую цябе з днём нараджэння нашых нашчадкаў, маленькіх птушанят. Я буду клапаціцца аб іх і абараняць іх і цябе, дарагая, ад ворагаў». Ён сеў побач з маці страусам і накрыў яе сваім крылом, а другім крылом накрыў страусенят. А маці страус сказала: «Я так рада, што ў нас цяпер сапраўдная вялікая сям'я». Вось і скончылася сказка, Стэфанія. А Стэфанія, ці падабалась табе яна? Запытала бабуля. «Да, вельмі спадабалася», адказала Сцеша. «А ведаеш, што прыдумваць гэту казку мне дапамагала твая сястрычка Аня», сказала бабуля. «А новыя казкі яшчэ будуць?» пытае Сцеша. «Будуць, калі ты будзеш мне дапамагаць іх прыдумваць». «Добра, я паспрабую табе дапамагаць, толькі гэта, напэўна, цяжка. Ці атрымаецца гэта ў мяне?» Трэба перш за ўсё вельмі хацець нешта рабіць, спрабаваць шмат разоў гэта рабіць і верыць, што яно ў цябе атрымаецца. Тады, канешне, ўсё абавязкова атрымаецца, сказала бабуля. А цяпер скажам усім: вось і казачцы канец, а хто слухаў, маладзец. До новых сустрэч, сябры!